Акурат бачым, гэтае ўзнагароджанне пачобута сталася магчымым менавіта вось зараз, у Дзень Канстытуцыі, урачыстая ўзнагарода. Ці яна будзе нейкім чынам таксама выкарыстана ў польскай дыпламатычнай камунікацыі з Беларуссю, на ваш погляд? Я бачу нейкую эйфарыю ў сродках масавай інфармацыі Польшы, таксама ў еўрапейскіх сродках інфармацыі, але сапраўды перадусім у Польшы. Мы ведаем Польшу і Літву як вельмі моцных краін, які займаюць даволі крытычную пазіцыю да рэжыму Лукашэнкі. І заўсёды, калі мы камунікавалі з Брусэлем, мы разумелі, што шмат у чым пазіцыя Еўрапейскага Саюза залежыць ад пазіцыі Польшчы, ну і, зразумела, Літвы. Але мы павінны вельмі рэалістычна глядзець на гэтую сітуацыю. Пра гэта мы кажам нашым польскім і літоўскім сябрам. Вось я толькі што прыйшоў з афіцыйных мерапрыемстваў з нагоды 3 мая. Дарэчы, трэба нагадаць беларусам, што гэта канстытуцыя датычыць і нашай гісторыі, бо тады Вялікае княства Літоўскае была часткаю польскай дзяржавы і большасць часткі Вялікага княства Літоўскага это былі беларускія землі. Так што, можна сказаць, сумеснае свята першай канстытуцыі Еўропы. Так вось, мы павінны сёння вельмі рэалістычна глядзець на гэта і даказаць нашым партнёрам, што я рабіў. Што пасля вызвалення Анджэя Пачобута праваабарончы цэнтр «Вясна», якім кіруе нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, прызнаў 10 новых палізняволеных у Беларусі. У гэтыя дні адбываліся затрыманні жанчын у розных гарадах Беларусі, пачынаючы ад Новаполацка, Слуцка і гэтак далей. А затрымлівалі іх за тое, што яны падтрымлівалі культурніцкія ініцыятывы, які рэжым перад гэтым прызнаў экстрэміскімі. Прысуд дзяўчыне, 3 гады турмы айцішніцы, таксама бацька, у якога некалькі дзетак, таксама асуджаны. Прабачце, пра якую пазітыўную атмасферу ці якія сігналы Лукашэнкі можна казаць. Гэта была аперацыя спецслужб. Гэта не была палітычнае дзеянне. Ну, зразумела, знешняя палітыка заўсёды палітыка. Але дзякуючы таму, што палякам удалося назбіраць абменны фонд, гэта стала магчымым. І ў гэтым удзельнічала таксама Расійская Федэрацыя. Так, а ці хацеў гэтага Лукашэнка? Ці ўсё ж такі гэта Масква настаяла вось на такім... Не, я не думаю, што Масква. Для Лукашэнкі было важна, і як прадставіла пазней, практычна ў той жа момант, як мы бачылі здымкі з мяжы ў пушчы Белавежскай прэм'ер-міністра з Анджэем Пачобутам, Белта апублікавала, што для Лукашэнкі было важна вызваліць 2 супрацоўнікаў, якія выконвалі заданні ў інтарэсах нацыянальнай бяспекі і абароны Рэспублікі Беларусь. І што Лукашенко трымаў гэта на асабістым кантролі. Пазней прапаганда ўжо прама сказала, што гэта супрацоўнікі знешняй выведкі Беларусі. Таму для Лукашэнкі было важна вызваліць супрацоўнікаў знешняй выведкі, і да гэтага яшчэ далучылася Расійская Федэрацыя, для якой было справай прэстыжа вызваліць гэтага Буцягіна, супрацоўніка Эрмітажа, археолага, які быў затрыманы на тэрыторыі Польшы па просьбе Украіны. Я думаю, што там хутчэй хтосьці мог за яго папрасіць Санкт-Петербургу, ну ўсё-такі Эрмітаж гэта вядомы музей, альбо, магчыма, уплывовыя асобы ў Крамлі. І тое, што ў гэтую здзелку ўключылася ФСБ, гарантавала гэтую здзелку. Ведаючы са свайго досведа амбасадара, гэта было бы нерэалістычна, альбо ў апошні момант гэтая здзелка бы сарвалася, калі бы расіяне не былі ўключаны ў гэтую здзелку. Дадаткова дадалі Казахстан, быў затрыманы памочнік ваеннага аташэ Казахстана, які працаваў у Украіны, але займаўся разведкай, разведвальнай дзейнасцю на тэрыторыі Польшы. Я не выключаю, што ў гэтым усім таксама быў Кітай. Кітай, як мы ведаем, таксама даваў сігналы Лукашэнку, па-першае, спыніць міграцыйную вайну, супраць гібридную вайну супраць Польшы, бо гэта перашкаджае інтарэсам эканамічным Кітая па транзіту тавараў. І Кітай прама казаў Мінску, што яны просяць за Польшу вызваліць Анджэя Пачобута. Аб гэтым размаўляў яшчэ папярэдні прэзідэнт Дуда з кіраўніком Кітая, аб гэтым размаўляў міністр Сікорскі падчас візіту міністра замежных спраў Кітая. Так што тут сам Лукашенко прызнаўся, што шмат маіх саюзнікаў папрасілі мяне гэта зрабіць. Так што тут спрацавалі ўсе гэтыя элементы, і я думаю, што тут, конечно, палітычны канал Злучаных Штатаў Амерыкі. Без яго гэта было б немагчыма. Ёсць палітычны канал, пазней працуюць спецслужбы, якія акумулююць вось гэты абменны фонд, прапануюць той фонд, які важны для самога Лукашенка, і Анджэй Пачобут на свабодзе. А як у Мінску могуць інтэрпрэтаваць вось гэтую заяву намесніка міністра замежных спраў Польшы Басацкага пра тое, што стасункі пацяплелі ад -27
8 до минус 15. Ну, гэта не пацяпленне, калі мы выйдзем з вами на мароз, нам все роўна будзе 20 і 15, а можа яшчэ вецер Менавіта. дуе, правда? Вось калі мінус 15 яшчэ вецер, а вецер дуе, як мы бачым, бо затрыманні працягваюцца, нічога не змянілася. Я, калі пачуў словы аднаго амерыканскага ўплывовага дыпламата пра тое, што Лукашенко, вось учора, я глядзю, трэба вярнуць у міжнародную супольнасць, альбо нават ён казаў, што ён хоча быць у еўрапейскай сям'і, адказваючы на пытанне польскіх журналістаў і палітыкаў, сёння вось на прыёме я шмат з кім размаўляў, з польскімі палітыкамі і з амбасадарамі розных краін. Я кажу, прабачце, калі бандыт, які здзейсніў як мінімум 3 міжнародных злачынства. Першае злачынства звязанае з украінскімі дзецьмі, і ўжо Еўрапол з мінулага тыдня пачаў расследаванне менавіта кейса украінскіх дзяцей у Беларусі, і ў гэта ўключыўся пракурор міжнароднага крымінальнага суда, за што мы вялі барацьбу. Другое, калі ён зрабіў злачынства супраць беларускага народа, злачынства супраць чалавечнасці, і ведаем, 12 сакавіка афіцыйна пачата расследаванне, і яшчэ тут даходзіць уже блізка спецтрыбунал адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Калі гэтага бандыта вы хочаце у еўрапейскую сям'ю, мне возникае пытанне, а што тады еўрапейская сям'я? На якіх прынцыпах яна пабудавана? А ці мы з вами хочам у такую Ну, еўрапейскую вось сям'ю? Фіца будзе сустракацца Лукашенко 9 траўня на парадзе ў Маскве. Ну, ён транзітам не поедзе. Я ўжо думаю, што ён там аўтамабілем поедзе, і сустрэнуцца па дарозе, да. Ну, няхай сустракаецца. Я разумею, што Лукашенко зараз знаходзіцца ў вельмі цяжкой сітуацыі. І што спрацавала як перадумова? Вось усё іншае гэта, так скажем, аздабленне, да, інфраструктурнае аздабленне, назапашванне рэсурсаў. Спрацавалі санкцыі. Чаму Лукашенко зараз пачаў вось гэтую камунікацыю з амерыканцамі і стукаецца ў дзверы? І я ведаю дакладна Парыжа і Берліна. І ў мяне былі сустрэчы з французскімі дыпламатамі, нямецкімі дыпламатамі на гэты ход. Хоць яны хаваюць гэты Што факт. вы маеце на ўвазе? Ён хоча нармалізацыі адносін. Ён хоча адно. Ён хоча, каб знялі санкцыі. Но у адказ да еўрапейскіх партнёраў, калі яны ему кажуць, окей, это была апошняя размова ў Брусэлі, прыйшоў часовы павераны Беларусі ў Брусэлі, у еўрапейскую службу знешніх дзеянняў і сказаў, мы хочам нармалізацыі адносін з Еўрапейскім Саюзам. Яму быў дадзены адказ. Першае, спыні гібридную агрэсію. Не, першае, спыні рэпрэсіі. Другое, вызвалі ўсіх, спыні гібридную агрэсію і перастань дапамагаць у агрэсіі супраць Украіны. Пасля адказ быў наступны. Так вы хочаце змяніць рэжым у Беларусі? Так Лукашенко павінен зразумець, што ёсць вельмі дакладныя ўмовы. І мы, як дэмакратычныя сілы, і таму я яшчэ раз, прабачце, што выкарыстаю эфір, не ў адносінах да сябе, заклікаю прагаласаваць за Коордынацыйную раду. Мы павінны голасна, моцна дэклараваць і дабівацца, што Лукашенко павінен амністыраваць усіх, вярнуць усім маёмасць, дазволіць беларусам вярнуцца да хаты. То есть не толькі гэтыя умовы, якія ставіць Еўрапейскі Саюз. Я думаю, што кожны беларус і беларуска, гледзячы гэты эфір, дадасць да гэтай умоў яшчэ велічэзны пералік. Безумоўна, спадар Павел, разам з тым прэм'ерка Літвы дапускае сустрэчу на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных справаў. Я маю на ўвазе паміж Вільняй і Менскам. Ці ў аб'яднаным пераходным кабінеце падтрымліваюць такія магчымасці для кантакту? Калі гэта тэхнічнага характара сустрэчу, каб вырашыць тыя праблемныя пытанні, звязаныя там з фурамі, да, з функцыянаваннем памежных пераходах, метэазондамі, гэта зразумела. Але гэтыя тэхнічныя сустрэчы не павінны прывесці да павышэння палітычнага ўзроўня і не прывесці да змены агульнай палітыкі Еўрапейскага Саюза. І тут аб'яднаны пераходны кабінет на гэтым тыдні з маёй ініцыятывы, дзякую калегам і калежанкам у кабінеце, прыняў заяву адмысловую, якая заўтра будзе накіравана і ў Брусэлі, і ўсім міністэрствам замежных спраў, што Еўрапейскі Саюз у 2024 годзе прыняў заключэнні Еўрапейскага Савета. Гэта кіраўнікі дзяржаў. І там ёсць пункт 10. У гэтым пункце 10 я рэкамендую спадару Рыжынкову яшчэ раз гэта перачытаць. Там напісана, што Еўрапейскі Саюз заклікае так званыя ўлады Беларусі распачаць інклюзіўны дыялог з грамадскай супольнасцю Беларусі дзеля дэмакратычных зменаў краіны. Там яшчэ ёсць, можа, на сённяшні дзень рэалістычная выснова, прапанова, і правесці дэмакратычныя выбары. І я кажу нашым еўрапейскім партнёрам, я сустракаўся вось на гэтым тыдні з ірландскім амбасадарам, ну і сёння шмат з аўстрыйскім размаўляў. Прабачце, гэта вашая пазіцыя, гэта не наша пазіцыя. І мы прытрымліваемся гэтай пазіцыі не таму, што мы хочам выконваць вашу волю, потому што яна адпавядае нашай волі. Лукашенко павінен пачаць дыялог з грамадствам, значыцца, круглы стол. Калі не, была сустрэча з Кая Калас 6 сакавіка, я ўжо публічна казаў, яна спытала мяне, а калі Лукашенко не будзе мяняць палітыку, значыцца больш санкцый,
Значыцца 21 санкцыйны пакет, які зараз рыхтуецца. І НАУ, і Белпол, і іншыя нашы арганізацыі будуць працаваць на тое, каб мага больш там было прапаноў, каб націснуць на Лукашенко. Але пакуль бачым, што это не моцна дзейнічае на Лукашэнку. Прынамсі, у Белы дом запрашаюць. Вы учора казалі на канферэнцыі беларусаў свету, што навошта вы запрашаеце бандыта ў Вашынгтон. Чаму амерыканцам так важна запрасіць Лукашэнку? Здаецца, тут перапынак у гісторыі развіцця адносін са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Нібы тая каманда, якая сёння прыйшла, забылася на тое, што было до 2020 года. Мінімум 5 разоў былі спробы наладзіць адносіны з рэжымам Лукашэнкі. Я памятаю, зразумела, як былы амбасадар, як это выглядала. Сёння выкарыстоўваецца той самы наратыў. Макееўская палітыка. Макей прапанаваў тэзіс: уратуйце нас ад расійскай федэрацыі. Шэраг прадстаўнікоў дэмакратычных сіл у Беларусі таксама выкарыстоўваюць тэзіс. Нібы не навучыліся за 32 гады панавання Лукашэнка. Лукашенко сам хоча ў Расію. Ён сам цягнуў Беларусь у расійскую федэрацыю. Вось уявім сабе сітуацыю. Амерыканцы, хаця Коул гэта адмаўляе, але я перакананы, што гэта ідэя. Першая — камунікацыя і адцягнуць ад расійскай федэрацыі. Лукашенко за апошні час, не бярем 32 гады, за апошні час падпісаў военную доктрину з Российской Федерации, что стало подставой для уварвання з тэрыторыі Беларусі расійскай арміі, дамову аб гарантыях бяспекі з Российской Федерации. Ядерная зброя, ён пастаянна паўтарае, Russia Today, ён сказаў, у нас ядерная зброя. Арэшнік, сумеснае камандаванне сумеснай беларуска-расійскай узброенай групіроўкі, сумесная супрацьпаветраная абарона і паветраныя сілы. Прабачце, уяўляем сабе заўтра, Лукашенко прыязджае ў Кремль і кажа: Володя, слушай, я тут на Запад собрался. Что ему откажет Путин? Ну вы реально глядите на эту историю. Это нереалистичный сценар. Який выход может быть? Ён цяжкі, ён складаны, але наша стратегія, яку мы прапановуем, давайте садиться за круглый стол і дамаўляцца, як уратаваць незалежнасць. Бо круглы стол паміж кім і кім? Бо Церцель адказаў на нашу прапанову напярэдадні Новага года. Ён быў у Лукашэнкі і сказаў: ну тут нам прапаноўваюць круглы стол. Ён кажа, нам прапаноўваюць Майдан. Не, спадар Церцель, мы не прапаноўваем Майдан. Пры ўсёй павазе да Майдана, бо гэта быў этап рэвалюцыі ў Украіне. Мы разумеем, што Лукашенко падпісаў самую ідэатычную дамову, якую ён мог падпісаць за апошнія гады. Дамову аб гарантыях бяспекі. І там ёсць артыкул 5. Вот паэдзецца артыкулам 5. Калі на тэрыторыі Беларусі адбываюцца маніфестацыі, пратэсты, уявім сабе 2020 год, у 2026, 2027, 2028 годзе. Ну, сёння няма перадумоў, я рэаліст. Але будзе такая гісторыя, то расійская армія мае права ўвайсці на тэрыторыю Беларусі, каб задушыць гэтыя пратэсты. Таму выхада іншага няма, як дамовіцца аб гэтых гарантыях. Зразумела, што Лукашенко гэтага не хоча. Ну, паглядзім, таму трэба ціснуць мацней. І вось я сёння скажу па выніках размовы з кіраўніцтвам канцылярыі прэзідэнта Польшы, я бачу, што у іх абсалютна рэалістычны погляд на Лукашенко, абсалютна рэалістычны. Ці можа, на ваш погляд, Анджэй Пачобут быць той фігурай, якая можа прымірыць Лукашенку і дэмакратычную супольнасць, калі ён сапраўды мае намер вяртацца ў Беларусь? Цікавае пытанне. Вы ведаеце, я не думаў пра гэта, але дзякую за прапанову, хаця гэтую прапанову, конечно, лепш перадаваць Анджэю Пачобуту. Я памятаю сваю гісторыю амбасадара і ў Польшчы, калі былі складаныя адносіны, і тады, дарэчы, вельмі шмат перашкаджалі менавіта спецслужбы для нармалізацыі гэтых адносін. Былі і візіты прэм'ера, і кіраўнікоў парламента, і за некалькі дзён затрымлівалі ваеннага аташэ, ці затрымлівалі прадстаўнікоў Саюза палякаў, і ўсё гэта блакавалася. Я памятаю, калі я працаваў у Францыі, да мяне прыязджалі з еўрапейскай камісіі, еўрапейскага парламента, шукалі магчымасці, як размаўляць з Лукашэнкам. Я памятаю нават шэраг кандыдатаў, нават сярод іх, ну, няхай мяне выбачыць былы прэзідэнт Польшчы Александр Кваснеўскі, нават такую прапанову я накіроўваў Лукашэнку. Лукашенко не прыняў, ён адмовіўся. Яму не патрэбны медыятары. Вось у чым праблема. Ну, гэта такі характар у чалавека, да? То есть ён не гатовы весці сапраўднай перамовы, бо Джон Кол не выконвае такую ролю. Ён не можа быць гэтым мастом паміж дэмакратычнай супольнасцю, і ён працуе беспасярэдне паміж Трампам і Лукашенко. Я думаю, што ў яго кароткітэрміновы мандат. Давайте будзем рэалістамі і тут мець аптымізм. Я лічу, што мы тут можам мець нейкі аптымістычны погляд у кантэксце вызвалення палітзняволеных. Мандат Джона Коула сканчваецца ў лістападзе бягучага года. У лістападзе бягучага года адбудуцца выбары ў Кангрэс Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму, каб Дональд Трамп і рэспубліканцы маглі прадставіць як вынік сваёй працы вызвалення палітзняволеных, яны павінны прымусіць Лукашэнку зрабіць гэта да
верасня Альбо кастрычніка гэтага дамовіцца года. нейкім чынам. Дамовіцца, ну, прымусіць дамовіцца. То есть мы все роўна гэта ідзе пад прымусам, бо прымус гэта санкцыі. 100 прадпрыемстваў, сектары, IT, банкаўскі сектар, да гэтай пары яшчэ шмат там прыватных авіякампаній, Белнефтехім, КДБ, МУС, там, ГУВД Мінгарвыканкама, УВД розныя, Альфа КГБ пад санкцыямі. Мы туды накідалі шмат чаго, што прынялі амерыканцы. Там некалькі персаналі, хаця гэта не важна, Лукашэнка гэта не турбуе. Таму і нестандартная дыпламатыя. Пабачце, што сказал Коул Лукашенко. І ён сказаў, ты хочаш сесці за стол з добрымі хлопцамі ці быць ізгоем? Паглядзі, хто там сядзеў да гэтага. Хаміні няма, Мадура няма. То есть ты хочаш застацца там адзін? Таму я думаю, што яны будуць выкарыстоўваць. Мы адно чуем ад Коула публічна, а штосьці іншае можа быць падчас прыватных размоў, а нават штосьці іншае намёкамі, дыпламатычнымі сігналамі. Я спадзяюся на гэта. Будзем, канешне, сачыць за тым, як ужо ў хуткім часе, вядома, Джон Коул прыязджаў у Беларусь.